Апрель 1986-го и современную Гомельщину разделяют 40 лет. Розпочала сустрэчу медыасупольнасці краіны з прадстаўнікамі дзяржаўных органаў прэзентацыя фільму ТРК «Гомель» да гадавіны са дня аварыі «40. Эпоха стварэння». Гомельская вобласць сёння – рэгіён, дзе гісторыя пераадолення стала гісторыяй поспеху. Тое, што яшчэ дзесяцігоддзі таму здавалася зонай адчужэння, сёння тэрыторыі развіцця. Дынаміка росту бачная не толькі ў статыстычных справаздачах, але і ў абліччы гарадоў і вёсак. Падмуркам гэтых пераменаў сталі маштабныя дзяржаўныя праграмы па пераадоленні наступстваў аварый на ЧАЭС. Первые 4 программы – это программы, которые были направлены на реабилитацию пострадавших территорий. То есть восстановление этих территорий, переселением, создание им инфраструктуры, жилья, водоснабжения и так далее. То есть максимально нужно было сделать быт этих людей. То уже последующие 2 программы, 5-я и 6-я, это программы, которые направлены конкретно на социально-экономическое развитие территорий. То есть наша задача в сегодняшний день – это развитие территории, это экономический подъем этих территорий. Спикеры на сустрэчы з журналістамі і блогерамі падкрэслілі, кожны укладзены рубль працуе на якасць жыцця людзей. Дзякуючы навуковаму падыходу і жорсткаму кантролю, аграрны сектар Гомельшчыны не проста аднавіўся, а выйшаў на лідзіруючыя пазіцыі. Сёння мясцовая прадукцыя – гэта бренд, за які ручаюцца якасцю. Інвестары і бізнес бачаць у рэгіёне надзейнага партнёра, гатовага да рэалізацыі самых амбіцыйных праектаў. В качестве главного инструмента социально-экономического развития мы определили реализацию инвестиционных проектов. На следующую пятилетку уже в настоящее время сформирован перечень из 150 инвестиционных проектов. Это в промышленности и в сельском хозяйстве на сумму более 8 миллиардов рублей. И именно за счет реализации данных инвестиционных проектов они будут реализовываться в различных отраслях и будет развиваться наше социально-экономическое развитие, и в том числе пострадавших от аварийной Чернобыльской атомной электростанции районов. Асобнае месца ў сістэме постчарнобыльскага аднаўлення займае Гомельскі медыцынскі універсітэт. Заснаваная як прамы адказ на выклікі часу, ВНУ стала сапраўдным інтэлектуальным і навуковым фарпостам рэгіёна. Тут не проста рыхтуюць кадры, тут вядуць унікальныя даследаванні сусветнага ўзроўню па вывучэнні ўплыву радыяцыі на арганізм чалавека. Нашему населению мы показываем, что медицина доступна. Мы приезжаем в отдаленные регионы нашей Гомельщины. Мало того, что мы проводим консультацию, так мы еще и рассказываем, как самообследовать. Мы берем с собой еще и наших студентов, которые непосредственно вот с нашими практикующими специалистами вместе с ними проводят консультативный прием, учатся, показывают, рассказывают. Ну и, конечно же, проводят научные исследования вместе с нашими специалистами. Для удзельнікаў прэс-тура гомельская зямля адкрылася з новага боку. Прамы дыялог з прадстаўнікамі улады стаў фінальным пунктам маршруту. Галоўная выснова сустрэчы – Гомельшчына сёння не аднаўляецца, яна актыўна будуе будучыню. Прыярытэты расстаўленыя выразна: бяспека, інавацыі і дабрабыт кожнага жыхара рэгіёна. Тацяна Пеменёнкава, Ганна Кустачова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».